З 12 хатаў была гэта вёска. На ўзгорку пакатым стаялі бярозкі. З бярозкамі сосны стаялі ў абдымку, і раніцай росы страсалі галінку. Яшчэ пад вярбою крынічка бруіла, студзённай вадою сіх чыста паіла. Дзівоснае надта імя гэтай вёскі з 12 хатаў у лесе лагойскім. І звалі яе, нібы дзеўчыну, Дальва. Раслі ў агародчыках белыя мальвы, і пчолы гулі ў акуратных садочках, і дзеці гулялі на жоўтым пясочку. Нема сёння Дальвы, маленькае вёскі. Зірніце ж у Дальвы другія бярозкі. Шумяць, зелянеюць, растуць, падрастаюць, пра горад той вёскі нічога не знаюць. А гора было тое ў 44-м. Сюды на світанку прымчалі фашысты і ў крайнюю хату сагналі ўсіх чыста. Калі ўсіх сагналі, дык хату закрылі. А што ж это будзе? А што ж это будзе? Крычалі, гукалі знясілена людзі. Ды раптам агнём палыхнула наўкола, ратунку шукаючы. Людзі да вокан, ды там іх сустрэлі варожыя кулі. Галосіць дзіцятка, забіта матуля. Нема сёння Дальвы, маленькае вёскі. Зірніце ж у Дальвы другія бярозкі. Шумяць, зелянеюць, растуць, падрастаюць, пра горад той вёскі нічога не знаюць.